У нас, в принципе, абсолютное равноправие и практически тотальная демократия. Гэты саюз падаваўся нечаканым. Сышліся эмацыйная актрыса і стрыманы былы палкоўнік, які стаў адным з самых уплывовых людзей Лукашэнкі. Але хутка Вера Палякова і Уладзімір Макей зрабіліся самай пазнавальнай парай Беларусі, а пасля павышэння чыноўніка да міністра замежных спраў яшчэ і адной з самых публічных. Прычым, пазнаёміліся яны выпадкова на навагоднім прыёме ў Аляксандра Лукашэнкі, калі Макей яшчэ быў яго памочнікам. Спачатку чыноўнік з актрысай, якая была нашмат за яго маладзейшая, проста прыязна размаўлялі, і толькі пасля некалькіх месяцаў перапісак стасункі перараслі ў нешта большае. Прычым, першай у каханні прызналася менавіта Палякова. Это, конечно, закрытая информация, но тем не менее, я первая признала своему мужу в любви. Возможно, он что-то уже ко мне чувствовал, но первый шаг сделала я, и нисколько об этом не жалею. Нягледзячы на ўсю, здавалася, романтыку, за гэтымі адносінамі хавалася сямейная драма першага шлюбу Макея, які сышоў да Паляковай ад першай жонкі. У вас были проблемы с наследниками мужа по предыдущей семье? Нет, абсолютно, потому что мой муж пришел ко мне, это тоже мало кто знает, с маленьким кейсиком, в котором была одна майка, одни трусы и сменные носки. Мы все начинали с нуля. На людзях гэты шлюб быў ідэальным, і ўсе супярэчнасці заўсёды заставаліся за кадрам. Палякова выглядала балаўніцай лёсу, якая нарэшце выцягнула свой шчаслівы білет. Але ж яе жыццё насамрэч было даволі няпростым, а шчасце нядоўгім. І скончылася ўсё спачатку нянавісцю тысяч беларусаў, а пасля і асабістай трагедыяй. Зараз мы раскажам, як Вера Палякова прыйшла да поспеху, якія падзеі прывялі да гібелі Уладзіміра Макея і што за дзіўныя намёкі робіць яго удава цяпер, праз гады пасля раптоўнай смерці мужа. Родители мои признали мой, скажем, талант, и, если так можно назвать, да, то есть то, что я чего-то могу на сцене, когда мне было 30 лет. До 30 лет они все равно считали, что это абы что. Вера Палякова вырасла ў звычайнай беларускай сям'і. Яе бацька Аляксандр працаваў на заводзе, а пасля заняўся бізнесам. А маці Тацяна пасля спартовай кар'еры сышла ў навуку, узначальвала НДІ фізічнай культуры і спорту, а пасля стала прарэктаркай універсітэта фізкультуры. Жанчына хацела, каб яе дачка паступіла ў яе ВНУ, а таксама прапанавала паехаць вучыцца за мяжу, што ў 90-х мог дазволіць далёка не кожны. Аднак Вера Палякова зрабіла ўсё па-свойму. Рашэнне паступаць у Акадэмію мастацтваў насуперак бацькам яна лічыць самым складаным выбарам у сваім жыцці. Пришла домой, родители, вот как помню, сидели за столом, кушали, и я такая говорю: мама, папа, я подала документы, я поступаю в театральный. И папа такой, вилку раз такой, типа, молодец, вот молодец, идешь к своей мечте. И они меня поддержали, папа сидел все экзамены в арке, вот в Академии искусств, и все экзамены по 5-6 часов он ждал меня в машине, пока я закончу вот эти туры пройду. Але шлях да поспеху аказаўся нялёгкім. Нягледзячы на высокія балы, кіраўнічка курса Лідія Манакова адразу загадала Паляковай пахудзець, і гэта ледзь не скончылася бядой. Я, в общем, села на такую диету жесткую. Я занималась по 1,5-2 часа спортом, я ездила по 10 километров, я уехала в деревню, и 3 месяца я отказывала себе во всем. Я за 3 месяца похудела на 18 килограмм. Приехала и перед 1 сентября выпала из автобуса лицом прямо вниз. И пришла первая худая, но разбитым лицом. Лицом, да. Вучобу ў акадэміі Вера Палякова спалучала з працай у Купалаўскім і тэатры Горкага. Туды ж яна мусіла і размеркавацца, але ж маладая студэнтка зацяжарыла. Таму ў рускі тэатр яе браць не рызыкнулі, а вось у тэатр юнага гледача запрасілі, але перспектывы для амбітнай Паляковай там былі незайздросныя. Я не хотела работать в студии. Просто дело в том, что я работала в русском театре, и все знали, что у меня там были главные роли. И надо же было, не повезло Борису Ивановичу Луценко, я забеременела. И он взял и не прислал на меня распределение. А Андросик прислал. Я пришла, и там как раз Юрий Леонидович Вутта, мой педагог с театральной школы, в 136-й школе же я училась театральной. И он там был директором. Он сказал: ну что,
Я говорю, ну, вы посмотрите на мою фактуру, кого я в ТЮЗе будешь играть? Он говорит, Бабу-Ягу. Я говорю, конечно, я 4 года с ума сходила, чтобы Бабу-Ягу играть. Нет, я героиня. Пра бацьку свайго старэйшага сына Дмітрыя Палякова ніколі не расказвала. Па чутках, гэта быў хтосьці з тагачасных акцёраў купалаўскага тэатра. У тэатры юнага гледача Палякова адпрацавала ўсяго толькі 3 месяцы і сышла, бо паступіла ў аспірантуру роднай акадэміі мастацтваў. Пісаць дысертацыю яе прымусіла маці, прафесарка і доктарка педагагічных навук. Пакуль іх дачка была на рэпетыцыях, здымках, гастролях ды фестывалях, бацькі прыглядалі за маленькім унукам. У выніку з пачатку нулявых Вера Палякова пачала выкладаць будучым акцёрам незвычайны прадмет – сцэнічны бой і фехтаванне. Сярод яе першых студэнтак была яшчэ нікому невядомая Наталля Сялюн, якая цяпер носіць прозвішча Эйсмант і працуе прэс-сакратаркай Аляксандра Лукашэнкі. У 2001 годзе Вера Палякова знялася ў фільме «Павадыр», які лічыцца адной з найбольш паспяховых стужак Беларусьфільма часоў незалежнасці. Там маладая актрыса сыграла ролю ласай на грошы студэнткі, якая спіць то з адным героем, то з іншым. Ку-ку! Ух ты! Не смотри на меня. Почему? Я не загорелая. Ты такая... Ух ты какая! А я хочу быть загорелой. Хочу на море, на курорт. Да ну, теперь же ж не сезон. Смешно. Всегда есть такое море, на котором сезон. Пасля «Павадыра» яго рэжысёр Аляксандр Яфрэмаў запрасіў Веру Палякову да сябе ў тэатр-студыю кінаакцёра. Там яна затрымалася на 20 гадоў і прайшла шлях ад актрысы на чвэрць стаўкі да аднаго з галоўных твараў установы. Але адной сцэны Паляковай было мала. Яна вяла ранішнюю перадачу на тэлеканале СТБ, выкладала ў Акадэміі мастацтваў, здымалася ў кіно, а ў 2007 годзе выпусціла сольны музычны альбом з банальнай назвай «Актрыса». Некаторыя песні актыўна круцілі па радыё, а на галоўны хіт «Серебряная метель» нават знялі кліп. Серебряная метель, его порыв остудит, и он ее забудет, но через много дней. Той першы альбом у выніку стаў і апошнім. Гэта супала з прызнаннем Веры Паляковай у вачах уласных бацькоў, а таксама з лёсавызначальнай сустрэчай яе і Макея. Амаль адразу у новаспечаных сужэнцаў здарыліся кар'ерныя прарывы. Вера Палякова пачала весці на БТ жаночае ток-шоу з назвай «Жизнь как жизнь», а Лукашенко прызначыў Уладзіміра Макея кіраўніком сваёй адміністрацыі. У 2009 годзе ў іх нарадзіўся сын Артём, але ў дэкрэце актрыса правяла лічаныя месяцы і хутка вярнулася да працы, а яе сын ад першага шлюбу атрымаў ад айчыма чыноўніка яго прозвішча і імя па бацьку. У шматлікіх інтэрв'ю харызматычная актрыса бесперапынна нахвальвала свайго мужа, хоць праз кампліменты часам прабіваліся і даволі суровыя сямейныя парадкі. Конечно, мы иногда спорим, но до конфликтов дело никогда не доходило и убежден не дойдет. А вот проблема, что очень много говорит по телефону, поэтому... Ну это женская слабость. Некоторое время назад я вынужден даже был вести режим разговора по телефону, после 22:00 был запрет. У нас никто не разговаривает по телефону Сейчас... после 22:00. Но я выкручиваюсь, смотрите. Потому что, когда идет подготовка к спектаклю, не всегда ты успеваешь все договорить с режиссером во время репетиции, потому что там много артистов, а у тебя еще есть вопросы по роли. Я жду, пока Владимир Владимирович ляжет спать. И потом я тихонечко в подвал иду, набираю быстро... И в клабхаус, да? И да, но иногда он просыпается, и это тогда все. Все равно все знаем и слышим. А залогом шчаслівага шлюбу Палякова называла умение трывать. Моя мама всегда мне в детстве говорила, что жизнь пройти, доченька, это не поле перейти, и замужем только терпеливые. Поэтому я считаю, что залог наших взаимоотношений, а мы уже много лет вместе, того, что мы умеем терпеть какие-то вещи от друг друга, да, то есть есть, я иногда в ужасе вам говорю, он у меня очень педантичный, то есть тарелочка к тарелочке, ложечка к ложечке, вилочка к вилочке, все вытерто, а вот здесь это должно, выключайте свет, то есть я пару раз даже выключала свет, когда он находился в помещении, вот. Отличная мужская черта, не буду скрывать, отличная. Это было уже нервное, вот, но я иногда говорю, Володя, зачем ты на мне женился? Здавалася, што Макей са сваім статусам мог уплываць на кар'еру сваёй жонкі, і на першы погляд так яно і было.
Прыватны тэатральны праект паляковай 3Т-фармат ездзіў у замежныя гастролі пад эгідай Міністэрства замежных спраў замест дзяржаўных культурных устаноў, а сама актрыса атрымлівала новыя ролі і зноў пачала працаваць на тэлебачанні. Але хутчэй за ўсё гэта было проста супадзеннем, бо па словах Веры Паляковай муж насамрэч быў яе галоўным крытыкам, што часта даводзіла яе да слёз. Были как минимум 2 случая, когда я, скажем, не очень дипломатично высказал некоторые замечания по существу спектакля. Там ничего серьезного, но тем не менее это было воспринято как бы таким очень печальным, трагическим образом. Были слезы, были рыдания, поэтому с тех пор я стараюсь, Он держит всё в себе. стараюсь выступать в роли очень дипломатичного театрального критика. Нет, ну знаете, что я сказала? Я 5 месяцев репетировала спектакль, пригласила, мало того, что я сидела вот так вот, как будто мы не комедию играли, а трагедию. А потом он сказал, чего-то не хватило. Я 2 дня, я рыдала реально 2 дня. Тым не менш, публічна гэты шлюб выглядаў ідэальным. У другой палове 2010-х Уладзімір Макей стаў адным з галоўных персанажаў палітычнай адлігі і стаў успрымацца чалавечым тварам аўтарытарнага рэжыму. Палякова ж у гэтым усяляк падыгрывала мужу. Яна ладзіла мерапрыемствы для жонак замежных дыпламатаў, а аднойчы ўся сям'я міністра нават з'явілася на публіцы ў вышыванках. Але ж у 2020 годзе Макей падтрымаў Лукашэнку ў яго бесчалавечным стаўленні да народа, што адразу абнуліла ўвесь яго станоўчы імідж. У складаныя часы на бок міністра стала яго знакамітая жонка, хаця гэта прывяло да страты ёй амаль усіх блізкіх сяброў. Я хочу сказать, с каждым годом друзьями становится все меньше и меньше. И когда, скажем так, случились вот эти события 2020 года, их стало просто катастрофически мало. У меня остались 2 подруги и пару друзей. Калі ж у студыю АНТ запрасілі абаіх сужэнцаў, то Палякова, якая раней не выказывалася па палітычных тэмах, пачала распякаць былога міністра культуры Паўла Латушку, які, на думку актрысы, знішчыў Купалаўскі тэатр. Знаете что? Войну отечественную пережили люди, и театр не потеряли. Вот это единственное, чего я ему никогда не прощу. За то, что он вытер ноги об Купаловский театр. За то, что он разрушил столетнюю историю театра. Он вывел этих людей и бросил. Вот этого я ему не прощу никогда. Да, они не овцы, они, наверное, понимали, что они делают. И я не овца. Я 26 лет жила в этой стране, при этом государстве, и я не считаю, что все было так плохо. Потому что тогда кто я после этого? Дура? С 3 высшими образованиями. Ну как я жила 26 лет и замечала, что все так плохо. Увогуле атрымалася так, што за дзеянні ўлады і асабіста Макея адграбала таксама і яго жонка. Усю нянавісць да дзеянняў рэжыму многія беларусы адрасавалі асабіста Паляковай. На самом деле это страшно. Вот я просто тогда не закончила мысль о том, что именно молодые люди пишут самые гадкие, самые жестокие сообщения. Например, я лежала с коронавирусом в больнице, и я лежала достаточно в серьезной форме. То есть был момент, когда я даже не могла слова сказать. То есть мне было так плохо, что я не могла просто слова сказать. Они мне засыпали сообщениями: да чтоб ты сдохла, чтоб сдох твой муж, твои дети, чтобы сдохли твои родители. У 2021 годзе курс Міністэрства замежных спраў раскрытыкаваў старэйшы сын чыноўніка Віталь, які раней працаваў у бацькавым ведамстве, але звольніўся на хвалі пратэстаў. Макей старэйшы цяжка перажываў гэты перыяд, адчуваў сябе непатрэбным і часам нават недарэчным. Напрыклад, за лічаныя дні да расійскага ўварвання ва ўкраіну ён асабіста заявіў, што ніякага ўварвання Расіі не будзе, тым больш з беларускай тэрыторыі. А заходніх палітыкаў міністр абвінавачваў у разгерметызацыі мазгавой абалонкі. Што было далей, нагадваць не будзем. Уладзімір Макей ведаў, што ў адміністрацыі Лукашэнкі шукаюць яму замену, а на прафесійныя няўдачы міністра наклаліся і праблемы ў сям'і. 26 лістапада 2022 года ён застаўся ў сваім доме ў Драздах адзін, а яго жонка з малодшым сынам паехалі на кватэру. Калі Макей перастаў адказваць на званкі, да яго паехаў яго пасынак. Чыноўніка знайшлі непрытомным, і рэанімацыя плёну не дала. Першапачаткова хадзіла інфармацыя, што прычынай смерці вернага лукашэнкаўскага міністра стаў інфаркт, але па нашай версіі Уладзімір Макей здзейсніў самагубства. Каб прадэманстраваць сваё асаблівае стаўленне да памерлага, Лукашэнка асабіста прыйшоў на цырымонію развітання, што ён робіць даволі рэдка. Пасля трагедыі Веру Палякову, вядома, неаднаразова пыталі пра мужа, і спачатку яна аддавала належнае заслугам Макея. Если ты ничего не представляешь в своей жизни,
то когда уходит такая величина, которая была рядом с тобой, ты уходишь вместе с ним. Але услед за гэтым актрыса открывала непрыглядны бок шлюбу з міністрам. Только близкие люди знают, что он больше препятствовал мне, чем помогал. Мало кто знает, что он 6 раз меня вычеркивал на медаль. Франциско Скорина. Без нее не давали заслуженное. Да. И как бы много-много каких-то вещей. Мало кто знает, что я не вела больше ток-шоу «Жизнь как жизнь», потому что об этом попросил мой муж. Чтобы я больше его не вела. И только через 8 лет он мне в этом признался. И он видел, как мне было больно. И он очень жестоко со мной поступал. Тут варта адзначыць, што і медаль Францыска Скарыны і звання заслужанай артысткі Беларусі Вера Палякова, якую цяжка назваць выбітнай актрысай, атрымала яшчэ пры жыцці свайго мужа. Першую ўзнагароду Лукашенко выпісаў ёй у 2016 годзе, а ганаровае званне ў лютым 2022 на наступны дзень пасля пачатку вайны ва ўкраіне. Падобна на гэта паўплывала грамадзянская пазіцыя актрысы, супраць якой яе мужу ўжо не было чаго супрацьпаставіць. Таксама ў 2022 годзе Палякова прымерыла на сябе і чарговую новую ролю. У Міністэрстве культуры ёй прапанавалі ўзначаліць адзін з 3 дзяржаўных тэатраў: новы драматычны, рускі імя Горкага і тэатр юнага гледача. Актрыса пагадзілася і выставіла 2 умовы: плаваючы графік і спалучэнне пасады дырэктара з працай мастацкага кіраўніка. Уладзімір Макей па сваіх каналах сабраў інфармацыю пра стан усіх тэатраў, і ў выніку Вера Палякова абрала тэатр юнага гледача, які знаходзіўся ў найгоршым стане. Па сутнасці, актрыса праз 20 гадоў вярнулася у месца, куды яе размяркоўвалі па заканчэнні акадэміі мастацтваў, і там яе прызначэнню аказаліся вельмі не радыя. Меня никто здесь не хотел видеть, вот, я этого не скрываю. А сейчас, кстати, как? А сейчас они не хотят со мной расставаться. То есть мы, даже с теми, кто очень не хотел меня видеть, мы все-таки нашли общий язык, и они поняли, что я считаю, надо доказывать делом. Не рассказывать, какая замечательная, хорошая, как вы должны меня любить, а делом на деле показывать, что мне не наплевать и что я хочу сделать только лучше, но ни в коем случае не хуже. Тэатр юнага гледача быў адной з нешматлікіх устаноў культуры, чый рэпертуар быў выключна беларускамоўным. І ў гэтым новаспечаная функцыянерка пабачыла адну з прычын камерцыйнай непрывабнасці. Палякова адразу ўвяла рускамоўныя пастаноўкі, каб завабіць расійскіх турыстаў у Мінску і каб яе трупа пасля змагла ездзіць з гастролямі па расійскай правінцыі. Акрамя таго, у раскладзе дзіцячага тэатра з'явіліся спектаклі 18+. Дырэктарка і сама выходзіла на сцэну, бо была упэўненая, што менавіта на яе ідуць людзі. Но сама на сцену выходишь. Выхожу вот час 36,6, это... Ради чего? Билет на меня дорогой, очень стыдно признаться. Чисто зарабатывать деньги театру. Варта адзначыць, што некаторыя новаўвядзенні Паляковай былі даволі прагрэсіўнымі. Напрыклад, яна дазволіла гледачам здымаць усё, што адбываецца на сцэне, з умовай выкладання кантэнту ў сацыяльныя сеткі. На думку дырэктаркі, гэта ішло тэатру толькі на карысць і павышала яго пазнавальнасць, асабліва сярод моладзі. І такая тактыка дала свой плён. Цяпер трупа на чале з дырэктаркай актыўна гастралюе па расійскіх рэгіёнах, а квіткі на спектаклі тэатра юнага гледача распрадаюцца амаль цалкам. Аднак, пакуль існуе адміністрацыйны рэсурс, цяжка ацаніць сапраўдную папулярнасць дзяржаўнай культурнай установы. Але што яна значна вырасла за 3-4 гады кіравання Паляковай, гэта факт. Але факт і тое, што тэатр юнага гледача ператварыўся ў тэатр рускага гледача. Дырэктарка не была заўважаная ў рэпрэсіях супраць сваіх падначаленых, а ў інтэрв'ю падкрэслівала, што можа выходзіць на сцэну з людзьмі любых поглядаў. Аднак, калі Губазік проста ў тэатры затрымаў акцёра Аляксандра Гладкага, Палякова аказалася бяссільнай. У выніку яго прозвішча неўзабаве знікла са спісу артыстаў. Праз год пасля смерці мужа Вера Палякова паставіла ў сваім тэатры «Майстра і Маргарыту», з сабой жа ў галоўнай ролі. Прэм'еру яна назвала прысвячэннем свайму памерламу мужу і сказала, што кожны раз, выходзячы на сцэну, просіць у яго прабачэння. Каждый спектакль, выходя на сцену, я разговариваю со своим мужем, я прошу у него прощения, и, возможно, если бы можно было вернуться туда, пойти в этот ад, чтобы вернуть твоего любимого человека, я бы не задумалась ни минуты.
Яшчэ ў адным інтэрв'ю Палякова, расказваючы пра новыя ролі, адзначыла, што многія рэжысёры параўноўваюць яе з гераіняй Максіма Горкага Васай Жалязновай. І са сваім фірмовым смехам заявіла, што было б няблага зрабіць гэтую пастаноўку на сцэне, вядома ж, са сваім удзелам. Падобна, што Палякова тады не злічыла ўсёй глыбіні параўнання. Гераіня Горкага моцная і валявая жанчына, галоўная ў сям'і і кіраўніца параходнай кампаніі. Яна замужам за мужчынам, які старэйшы яе на 18 гадоў. Калі ўскрываюцца шматлікія здрады мужа, Жалязнова штурхае яго на самагубства, каб уратаваць гонар сям'і. Уладзімір Макей быў старэйшы за Веру Палякову на 20 гадоў, а улічваючы ўсе чуткі вакол яго гібелі, то такая заява знакамітай удавы выглядала тлустым намёкам. Праўда, п'еса ў выніку скончваецца смерцю галоўнай гераіні, і спектакль пра Васу Жалязнову Вера Палякова дагэтуль так і не паставіла.